Шульц, Готліб, Каубе, Банольдзі, Андрыёлі, Рочбрун, Базанаў, Сокалаў. Здаецца, што гэтыя прозвішчы робяць сярод герояў паўстання 63-го году. Якім яны сюды бокам? А сэнс у тым, што мы не абіраем бацькоў, не абіраем радзіму, але заўжды можам выбраць свабоду. А з вами Васіль Калач у відэапраекце «Беларусь 1863». Сёння пра замежных добраахвотнікаў у студзеньскім паўстанні. Пра французаў, немцаў, італьянцаў, аўстрыйцаў, вугорцаў, ну і, канешне, расіянаў. І вось хто гэта? Найміты, кандацьеры, рамантыкі ці змагары за свабоду? Будзе цікава. Пачнем. Паўстанне 63-го году шырока асвятлялася ў заходнееўрапейскай прэсе. Гравюры з французскага «Le Monde» сталі займеннікамі фотаздымкаў з поля бою. Пра самі падзеі ў рускай Польшчы, як тады казалі, на захадзе ведалі. Падпольны ўрад не толькі закупаў за мяжой зброю, але і займаўся вербоўкай, публічна ці не публічна, у залежнасці ад краіны. Першымі, як не дзіўна, адгукнуліся немцы. Чаму дзіўна? Бо ў польскай гістарыяграфіі немец нібы экзістэнцыйны вораг. Тым больш Прусія ўдзельнічала ў разборах Рэч Паспалітай. Але акурат на тэрыторыі Прусіі фармаваліся цэлыя аддзелы, якія са зброяй пераходзілі мяжу, каб ваяваць супраць маскалёў. Улады Прусіі заплюшчвалі вочы. І гэта давала надзею, бо ўпершыню саюз Расіі, Аўстрыі і Прусіі нібы даў трэшчыну. Вялікім плюсам немцаў была вывучка, досвед, дысцыпліна. Гэта былі афіцэры ці нават ужо немаладыя жаўнеры Ландвера, нават па 55 годзікаў. Параўнайце з тым, што сярэдні век паўстанца 25-27 гадкоў. Часта тыя займалі кіраўнічыя пасады, як Апалін Хофмайстер, брэст-літоўскі ваяводскі начальнік, стваральнік кобрынскага аддзелу. Але былі і капелюшнікі, і рабочыя, і нават берлінскія студэнты. Дарэчы, валанцёры з Сілезіі гуралі, крыўдзіліся, калі іх называлі немцамі. Казалі «Мы слёнзацы, курва-мац!». Праблемай у камунікацыі часта ставала мова. Калі кампактная кавалерыйская партыя, і ўсе немцы, ну, калі ласка, а вось калі мяшаная, ну, цяжка. Былі смешныя выпадкі. Так палякі не маглі разабрацца з прозвішчам валанцёра Пятра Шмайца, які далучыўся да інсургентаў. Шмайс, Шемет, Шамёт, ці, можа, Смальц? А вось у аддзеле Паўла Сузіна, які ваяваў у ваколіцах Аўгустова і на Літве, служыў падафіцэр прускай арміі Рыттер фон Шпрунг. Той вельмі трапна страляў. Яго запомнілі праз дзіўны рытуал. Перад стрэлам той казаў «Шень добры, пан косак». А вось ужо пасля стрэлу, калі вораг падаў з каня, дадаваў «Добраноц, пан косак». Ветлівы быў чалавек, мая павага. Не ўсе немцы былі такія ветлівыя. Падафіцэр прускіх драгунаў Тэадор Белардзі, які ваяваў у швадроне Хмелінскага, пужаў падначаленых муштрой, але быў добрым настаўнікам у кавалерыйскай навуцы. Запомнілі яго па выразе «Клупа косак руска швіня». Карацей, з прафесіяналізмам і дысцыплінай у немцаў было лепш, чым з замежнымі мовамі. І добра, што так, а не наадварот. А вось імя яшчэ аднаго немца, які прапісаўся ў гэтай гісторыі, вы дакладна чулі. Ну-ка? Правільна. Карл Маркс. Сёння для нас гэта барадатая пачвара і дзядуля рускага бальшавізму. А тады гэта голас дэмакратыі. Маркс, які сядзеў у Лондоне, публічна падтрымліваў паўстанне на міжнародным полі. Нават браўся за стварэнне нямецкага легіёну, але пісаць пра капітал прасцей, чым знайсці той капітал. З легіёну нічога не выйшла, а звыклыя немцы надалей ваявалі і здабывалі сабе аўтарытэт. Вось што казаў паўстанец Антоні Драншкевіч. Немагчыма не пахваліць тут былых аўстрыйскіх і нямецкіх афіцэраў, якія далучыліся да паўстання ў 1863 годзе. За рэдкімі выключэннямі адзначыліся яны надзвычайнай мужнасцю, тактам, вайсковым уменнем. За гэта іх любілі і шанавалі браты па зброі. А зараз давайце пра сапраўдных камандас, якія ўражвалі не толькі смеласцю, але і знешнім выглядам, пра французаў.
Панове і паненкі, гісторыю, якую мы тут распавядаем, не пачуеш, на жаль, у беларускіх школах. Але калі вы лічыце наш праект вартым, чакаем на падабайку, падпіску і данат, калі бяспечна. Каб мы маглі надалей распавядаць свядомую і невядомую, а галоўнае, праўдзівую гісторыю нашага краю. Дзякую. Калі вы хоць трошкі цікавіліся гісторыяй паўстання 63-го году, то, напэўна, бачылі вось гэты здымак. Чалавек у дзіўным строі, з вялікім белым крыжам, у нейкай фесцы, са штылетам пры поясе. Гэта Франсуа Рошбрюн, найбольш вядомы французскі легіянер сярод паўстанцаў. Падафіцэр французскай арміі. У Кракаве ён адкрыў школу фехтавання. А тая школа незаўважна пераўтварылася ў вайсковую адзінку. Рошбрюн – стваральнік аддзелу жуаваў смерці. Яны сталі легендай пасля бітвы пад Мехавым у Польшчы, калі бралі расійскія пазіцыі ў рукапашную. Жуавы мелі не толькі запамінальную вопратку, але і стыль. Ісці наперад, не зважаючы на страты. Штурмавы аддзел – шалёныя. Але іх баяліся, на іх хацелі быць падобнымі. Лёс Рошбрюна склаўся дзіўным чынам. Праз непаразуменні з ротмістрам Развадоўскім Рошбрюн склаў сабе мундур, аддаў палаш і з'ехаў у Францыю. Але жуавы працягвалі ваяваць і кашмарыць расіянаў. Сярод іх былі і ветэраны Крымскай вайны, якія ваявалі яшчэ пад Севастополем, профі, а былі і незвычайныя персанажы, як Марыя Антаніетта Лінкс. З дзяцінства яна валодала шабляй і ездзіла конна. А ў Польшчу, пад Кракаў, прыехала як гувернантка ў 1857 годзе. Да паўстанцаў трапіла дзіўным чынам, прыскакала ў атрад папярэдзіць, што побач маскалі. І засталася. Ваявала як паручык швадрону уланаў, пакуль не трапіла ў палон. Ёй пашчасціла. Як францужанку, маскалі яе выслалі ў Францыю. І ўжо там яна ўдзельнічала ў франка-прускай вайне і бітве за Седан. Памерла ў 1909 годзе. На баку паўстанцаў ваявалі італьянцы. Франчэска Нула кіраваў італьянскім легіёнам. У адной з серыяў мы ўзгадвалі Міхала Андрыёлі, мастака, які ваяваў у Людвіка Нарбута. Цікава, дарэчы, можа, вы чулі пра такога расейскага мастака Васніцова? Дык вось, маляваць яго вучыў акурат Андрыёлі, калі адбываў ссылку на Расію ў Вятцы, калі трапіў у маскальскі палон. Ну і, канешне, усе вы бачылі вось гэты здымак Кастуся Каліноўскага. А хто яго зрабіў? Джузеппе Акіла Банольдзі, фатограф, танцмайстар, канспіратар і паўстанец. І, дарэчы, загінуў ён у Парыжы на барыкадах у 1871 годзе. І побач з ім там ваяваў іншы ветэран паўстання – Валеру Рублеўскі. А хто ж яшчэ? Вугорскія гусары, чэхі, шведы, брытанцы, агулам каля 20 нацыянальнасцяў. Але самае цікавае ў гэтай гісторыі – расейцы, бо яны рызыкавалі найбольш. У выпадку ўзяцця ў палон сваімі ж рускімі амаль заўжды іх чакала пакутніцкая смерць. Рускіх у шэрагах паўстанцаў можна было падзяліць на некалькі катэгорыяў. Ніжэйшыя, такіх цяпер на бягучай вайне ва ўкраіне, называюць чмоні. Вясковыя мужыкі, якім не было розніцы, дзе цягнуць лямку, абы кармілі. Тыя, хто трапіў у палон і не меў ніякіх перакананняў, іх паўстанцы трымалі пры кухні ці як гужавы транспарт. Другая катэгорыя – свядомыя дезерціры, салдат ці казакоў, якія не прымалі парадкаў расійскай арміі, бо там жа армія – гэта форма катаргі, бязглуздая, бессэнсоўная і бязлітасная. Там прыніжэнне норма, і вось тыя, для каго ўсё ж не норма, ішлі да паўстанцаў. А калі казакі, то пераходзілі са зброяй і з канём, як салідныя людзі. Урэшце, афіцэры, якія былі звязаныя з арганізацыяй «Земля і воля». Чыталі Герцена, Колакал і хацелі свабоды. Ідэйныя. Такім быў паручык Павел Якобі, які стварыў ракетнае аддзяленне ў атрадзе Тачановскага. Пра ракеты я ўжо распавядаў у выпуску пра зброю. Ці вось афіцэр Дамінік Толкін. Уяўляеце, сярод паўстанцаў быў сапраўдны Толкін. Ваяваў на Падляшшы каля Мерачоўшчыны і гарадка. Загінуў ад кулі. А вось чалавек, пра якога вы наўрад ці чулі, звыклы жаўнер Булатаў, перайшоў на бок паўстанцаў, ваяваў на Ковеншчыне, быў правай рукой камандзіра, і калі маскалі яго ўзялі і павялі на расстрэл, той звярнуўся да салдат. Вы не слушайте офицеров, и попов не слушайте, они вам лгут.
Поляки не бунтовщики, а правые люди. За свою землю воюют и для свободы России. А вось самым вядомым казаком на баку паўстанцаў стаў Якаў Лоткін. Ён служыў у 7-м палку данскіх казакоў, пакуль нейкі Ісаул не вырашыў яго пакараць. Челесна, а гэта ганьба. А Лоткін меў цяжкую руку, вырубіў Ісаула адным ударам, забраў рэвальвер, каня і рушыў у бок Галіцыі. Паўстанцы яго любілі за вясёлы нораў, смеласць. Лоткін стварыў дыверсійны атряд, які цалкам складаўся з казакоў. Это страшныя людзі. Ведалі расійскую мову, заязджалі на расійскія заставы, пілі з баскалямі, жартавалі, а пасля рэзалі ўсіх. Некалькі разоў Лоткін трапляў у палон, але што раз збягаў. Быў у чалавека талент адным ударам класці караульнага. Ён жыў па-казачы, загінуў таксама. Маскалі яго расстралялі урадамі. Легенда. Безумоўна, на баку паўстанцаў ваявалі ўкраінцы. Але, як мне здаецца, несправядліва запісваць іх у лік замежных валанцёраў. Недарма ж на гербе паўстання арханёл Міхаіл, сімвал Русі. Яны ваявалі на сваёй зямлі і за сваё, як выхаванец полацкага кадэцкага корпусу Андрый Патыбня, як чарнаморскія казакі, нашчадкі запарожцаў, як украінцы з аддзелу ражыцкага з Валыні. Гэта ўжо асобная тэма. Пішыце, калі цікава. Паўсюдна, дзе падымаецца сцяг свабоды, дзе за свабоду льецца кроў, пад гэты сцяг стаюць і людзі з іншых краёў. Гучыць пафасна, але так было. І так будзе, спадзяюся. А вось пасля паразы паўстання ўжо ўчорашнія паўстанцы сталі легіянерамі свабоды па ўсім свеце. Ад Парыжу да Тэхасу. Чаму так? Бо мы не абіраем часу, які жывем. Не абіраем бацькоў, не абіраем радзімы, але заўжды можам абраць свабоду. А вы як думаеце? Пішыце ў каментарах, канешне, калі вам бяспечна. На гэтым мы развітваемся. Да сустрэчы. Гонар і годнасць.